Макарова Дарина, 6 Б, гімназія номер 3, города Солігорска. Владимир Дубовка. Родная мова, цудоўная мова. Родная мова, цудоўная мова. Ты наших думок, уток і основа. Матчын дарунак ад самай калыскі. Ты самацветаў яскравая ніска. Кожны з іх барвы дзівосная мае. Вечным агнём зіхаціць не згарае. Ты мне заўсёды была дапамогай. Дзе б і якой не хадзіў я дарогай. Чую табе перазвоны крыніцы. Чую табе раскат на вальніцы. Чую павевы зелёнага бору. Вот гуле працы ў родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны. Кожная слова вякамі стварана. І на вякі яна жыць застаецца. Вечная так, як народнае сэрца.